Вітання, сьогодні ми хотим показать вам трошечки Мінська лясного. Як от центр горада. Ось ми самі з Мінську, але про Мінськ у нас немає ні водного ролика. Водного ролика. Сьогодні буде трошки парків у центрі Мінську. Оперний театр. Такий наш сьогоднішній сонячний денек. Приємного прогляду. У гэтым выпуску мы вырашылі паказаць Мінск. Не парадны, не турыстычны, а той, які любім самі. Мінск праз скверы, вясновыя вуліцы, павольную прагулку. У гэты час горад ужо рыхтаваўся да 9 мая. У цэнтры з'яўляюцца сцягі, дэкарацыі, святочнае афармленне. Мінск мае званне горад-герой з 1974 года за мужнасць і супраціўленне падчас Другой сусветнай вайны. Амаль увесь горад быў разбураны, але пасля вайны яго фактычна адбудавалі нанова. Менавіта таму цэнтр Мінска часта выглядае такім шырокім, светлым і манументальным. Адной з галоўных кропак нашай прагулкі стаў вялікі тэатр оперы і балета Беларусі. Гэта адзін з галоўных сімвалаў Мінска, адзін з самых вядомых тэатраў краіны. Тэатр адкрыўся ў 1933 годзе. Выканан у стылі савецкага канструктывізму. Падчас вайны будынак быў пашкоджаны, а пасля рэстаўрацыі тэатр стаў адной з галоўных культурных пляцовак краіны. Тут ставяць як класічныя оперы і балет, так і сучасныя пастаноўкі. Дарэчы, кошт білета ў вялікі тэатр можа вельмі моцна адрознівацца. Напрыклад, на балкон або далёкія месцы можна трапіць нават за 15 рублёў. Так, напрыклад, дзікае паляванне караля Стаха – гэта 15 рублёў на балкон. Але ёсць і такія цэны, як 40, 80, 200 рублёў. Побач з тэатрам знаходзіцца невялікая алея, прысвечаная артыстам балета і вядомым дзеячам тэатральнага мастацтва. Тут можна ўбачыць імёны артыстаў СССР, артыстаў БССР, балетмейстараў і педагогаў. Кафемана бачна нават у цэнтры Мінску. Кава – гэта вельмі шляхетны напой. Простыя людзі проста воду п'юць. Некаторым толькі воду і дазваляюць. Побач з тэатрам можна заўважыць скульптурную кампазіцыю з дзяўчатамі ў танцы. Гэта частка агульнага мастацкага афармлення тэрыторыі вялікага тэатра оперы і балета. Скульптуры прысвечаныя тэме музыкі, пластыкі, балету, зроблены ў класічнай стылістыкі і падтрымліваюць атмасферу самого тэатра. Яны з'явіліся падчас добраўпарадкавання тэрыторыі пасля рэканструкцыі тэатра. Зроблены з бронзы і камня. Пакуль што фантан яшчэ не працаваў, але Мінск ужо рыхтаваўся да адкрыцця сезона. Яно пачалося 24 красавіка. Мы былі трошачкі раней у гэтым скверы. Якая дзелавая, глянь. Туды прыляцела, сюды пайшла. Усё праверыць усё. Што тут, што там, дзе рыбы? Не, піць мусіць будзе.
Не сподобалося? Фонтана немає, що вода не проточная. Мне здаецца, ім фонтан не патрэбен. Ім Вода вось. буде проточная. А ім гэта вельмі важна. Родниковий, ручай. Мне здаецца, менавіта фонтан каля вялікага тэатра лічыцца адным з самых прыгожых у горадзе. Непадалёку ад тэатра знаходзіцца помнік Максіму Богдановичу. Гэта адзін з самых вядомых беларускіх паэтаў пачатку 20 стагоддзя. Ён нарадзіўся ў 1891 годзе і паспеў пакінуць вельмі вялікі след у беларускай літаратуры, нягледзячы на кароткае жыццё. Месца для помніка выбралі невыпадкова. Побач Свіслач, цэнтр горада, месца для спакойных прагулак. І ў творчасці Богдановича вельмі шмат вобразаў прыроды, цішыні і назірання за жыццём. Пасля гэтага мы накіроўваемся ў сквер Марата Казея. Марат Казей – адзін з самых вядомых юных герояў Беларусі часоў Другой сусветнай вайны. Ён быў сувязным і разведчыкам у партызанскім атрадзе. Падчас аднаго з баёў Марат трапіў у акружэнне. Калі скончыліся патроны, стала зразумела, што жывым яго не возьмуць, ён падавраваў сябе гранатай разам з нямецкімі салдатамі. На той момант яму было ўсяго 14 гадоў. За свой подзвіг ён атрымаў званне Героя Савецкага Саюза пасмяротна. Сёння гэта адзін з самых вядомых дзіцячых ваенных помнікаў Беларусі і важнае месца памяці ў цэнтры горадзе. Побач са скверам знаходзіцца Свіслач, галоўная рака Мінска. Менавіта вакол яе фарміраваліся многія гарадскія паркі і набярэжныя. Ужо водныя прагулкі нейкія пачаліся. Цёплы сезон тут працуюць цеплаходы, адкрываюцца прагулачныя маршруты, і горад выглядае трошкі інакш, ніж зімой. Привіт! Чого ти такий чорнявий? Па дарозе нам трапляецца невялікі драўляны домік. Гэта дом-музей з'езда РСДРП. Менавіта тут у 1898 годзе прайшоў першы з'езд расійскай сацыял-дэмакратычнай рабочай партыі. Будынак выглядае вельмі сціпла, але лічыцца важным гістарычным месцам. Сёння працуе музей. Глядзі, як старая
яе старая хата. У гэтым і сэнс Да, захаваць старую хату? да, у ім быў з'езд РСДРП Б. Парк Янкі Купала вядомы не толькі сваёй гісторыяй, але і вавёркамі. Яны ўжо даўно сталі часткай гарадской атмасферы Мінска. Упершыню вавёрак пачалі спецыяльна засяляць у гарадскія паркі яшчэ ў савецкія часы, каб зрабіць зоны адпачынку больш жывымі і прыроднымі. Вавёрочка мимо поскакала. Ти знаєш, вони, мені здається, заняті дуже. Я не поспіваю. Я не поспіваю. Куди далі? Ай, не догадалася я. Ну, некі чумачечыя вавёрачкі. А сёння за станам жывёл сочаць гарадскія службы, праводзяцца ветэрынарныя санітарныя кантролі, кантралююцца іх колькасць і стан здароўя. Толькі хвост торчить. Там птушечки подбирают. Ось голуб. Воробейка. Нешта белочка, что ей не сподобаецца, кидае на землю. На подлогу. Вавёрак нельга карміць хлебам, салодкім, салёным, а лепш за ўсё падыходзяць арэхі, насення, садавіна без цукру. Ну і, канешне, не варта спрабаваць браць іх у рукі, ўсё ж такі гэта дзікія жывёлы. На гэтым наша невялікая прагулка па Мінску падыходзіць да канца. Калі вам спадабаўся гэты выпуск, падтрымайце нас лайкам, каментаром і падпіскай на канал. Будзем вельмі рады, калі вы застанеце з намі ў наступных вандроўках. А мы ўжо марым пра кемпінг. Да сустрэчы ў наступных выпусках.